Да новай вясны, да наступнага года. Галоўнае свята зямлю пакідае. Ды гэта не значыць, што Пасха праходзіць. Пачне новы тыдзень нядзеля святая, калі хрысціяне вялікага свету у храмы ідуць, вядуць дзетак з сабою. Мы Пасхай малой называем дзень светлы, яго прысвячаем адзінаму Богу. Ад раніцы і пад любое надвор'е Христос, добры пастыр, збірае свой статак. У родны прыход, на знаёмы падворак, сустрэча з Христом, найвялікшае свята. Бо Ён уваскрос, сапраўды, назаўсёды. Вялікая радасць не можа пагаснуць. Да новай вясны, да наступнага года яе данясём і сустрэнем зноў Пасху. Паўторыцца песня галоўная звонка: Христос уваскрос, Христос уваскрос, Христос уваскрос. Сумаваць нам не трэба, Ён рукі свае нам усклаў на галоўкі. Я з вамі, сказаўшы, узнёсся на неба. І Ён вывеў іх да Віфаніі і, узняўшы рукі свае, благаславіў іх. І сталася, калі Ён благаслаўляў іх, то пачаў аддаляцца і ўзносіцца на неба. І яны пакланіліся Яму і вярнуліся ў Іерусалім з радасцю вялікаю. І былі заўсёды ў храме, хвалячы і благаслаўляючы Бога. Амінь.